Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наши стрымы са студыі Еўрарады, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Абмяркоўваць падзеі мы працягнем з нашымі новымі гасцямі, а гэта кіраўніца Free Беларусь цэнтр Паліна Бродзік. Прывітанне, Паліна. Прывітанне. І прадстаўнік беларускага моладзевага хаба Алексей Новік. Прывітанне, Алексей. Прывітанне. Алексей хвалюецца, ён упершыню у эфіры, у прамым эфіры дае інтэрв'ю, таму падтрымаем. Алексей скажа, все будзе добра. Дякую. Мы абяцаем. Ну вот, бачыце, наша асноўная тэма гэта будзе палітвязні і падтрымка іх, падтрымка сем'яў палітвязняў і тыя дзеянні, якія могуць зрабіць дэмакратычныя сілы, ну і можа быць не ўжо так, калі не агулам, а асобныя ініцыятывы, грамадскія арганізацыі для таго, каб, ну можа быць, нават дамагчыся ці больш хуткімі зрабіць вызваленне палітвязняў. Пра гэтую тэму пагаворым, пра новую ініцыятыву, якую запускае Free Беларусь цэнтр і яго партнёры, паплечнікі. Але перш, Паліна, у мяне будзе такое агульнае пытанне. Ўсё ж таки зараз шмат спрэчак з нагоды таго, што можа быць дэмакратычным сілам трэба мяняць сваю стратэгію, мяняць сваю рыторыку, або от этих словаў пра толькі ціск, толькі нейкія санкцыі, даціснем рэжым, там пераможам рэжым, пераходзіць да больш мягкай, спрабаваць давесці заходнім партнёрам, палітыкам, лідарам тэму, ну, можа быць, вартасці таго, што трэба пачаць спрабаваць размаўляць з Мінскам, можа быць, пачаць гандлявацца, і ўсё выключна дзеля таго, каб дамагчыся вызвалення палітвязняў. Ваша пазіцыя па гэтым пытанні? Ну, я трохі здалёк пачну, насамрэч. Па-першае, я бы хацела сказаць, што мы не зусім у дадзеным выпадку асацыюем кампанію менавіта з дэмакратычнымі сіламі, хутчэй значна шырэй. Яна не тычыцца толькі палітыкаў беларускіх. Яна у першую чаргу тычыцца грамадзянскай супольнасці і звычайных беларусаў і беларусак. Мы робім яе не для таго, каб працягнуць палітычную ўвагу. Мы робім яе для таго, каб нагадаць самім сабе, грамадзянам Беларусі. Так, чакайце, не спяшайцеся. Так. Вот мы пра ініцыятыву будзем гаварыць пазней. Я зараз ваша асабістае меркаванне па канкрэтным пытанням змены стратэгіі. Добра, тады я скажу наступным чынам. Ёсць шмат разнастайных прыкладаў, як у падобных сітуацыях вялі сябе розныя краіны. Мы ведаем, як сябе паводзіць Украіна ў дачыненні да вызвалення сваіх вайскова-полоненых, як яны называюць. Мы ведаем, як сябе паводзілі ў Ізраілі таксама, іншыя гістарычныя прыклады. Былі тыя, хто не пагаджались весці перамовы і, напэўна, нейкім іншым шляхам ціснулі. Я не хацела бы зараз насамрэч прыцягваць асобную ўвагу менавіта да стратэгіі вызвалення ці там адсутнасці стратэгіі вызвалення, бо у дадзеным выпадку для нас галоўнае першасна тое, што людзі знаходзяцца ў няволі, і для нас гэта асноўная тэма, гэта тэма нумар 1 на сённяшні дзень, пра якую ў прынцыпе варта працягваць казаць. То, якім чынам яны будуць вызваляцца, я бы хацела пакінуць усё ж такі гэтае пытанне палітыкам. Як добра, я вас пытаюся ваше меркаванне як чалавека, як грамадзяніна. Я чаму пытаюся? Таму што ў прынцыпе мы-то можам уплываць на палітыкаў, на тое, з якімі месенджамі яны выходзяць да сваіх партнёраў. Калі мы прыйдзем у грамадстве беларускім да высновы, што павінна мяняцца, хорошо, стратэгія можа неправільна, а рыторыка мяняцца павінна, мы можам данесці гэта, там, умоўна кажучы, да офіса і сказаць, там, скажем, Светлана, хопіць гаварыць выключна пра ўзмацненне ціска, мы, беларускае грамадства, лічым, што трэба казаць вось гэта. Таму вот тваё меркаванне. Ну, па-першае, безумоўна, грамадзянская супольнасць, яе асноўная функцыя заключаецца ў тым, каб уплываць на палітыкаў. І калі ёсць публічная думка кансалідаваная на гэты конт, то, безумоўна, мы мусім даносіць наше бачанне да палітыкаў, такіх як Светлана Ціханаўская і ўсіх іншых. І спрабаваць мяняць тую рыторыку, якой яны кіруюцца ў сваіх міжнародных паездках. Я не бачу, каб паміж намі на сённяшні дзень было паразуменне абсалютнае на гэты конт.
бо думка як паміж палітыкамі, так і паміж грамадзянамі вельмі адрозніваецца. Таму, ну, гэта как бы дыскусія працягваецца, яна ў працэсе. Што, зноў-такі, я хочу падкрэсліць, для нас важна гэта тое, што гэта асноўнае, што мы мусім зараз абмяркоўваць. Не выбары, якія набліжаюцца, не там... Ну, гэта таксама ўсё, безумоўна, мае месца быць, але я хацела бы, каб мы ўсё ж такі сканцэнтраваліся на тым, што нас аб'ядноўвае. І гэта менавіта вызваленне палітвязняў. Шляхі могуць быць розныя. Мне падаецца, і Франак Вечорка, і Святлана Ціханаўская казалі пра тое, што, у прынцыпе, калі будуць бачны магчымыя там нейкія прыкметы таго, што рэжым можа пагадзіцца на нейкіх умовах вызваліць людзей, гэтыя магчымасці будуць разгледзены. Ці пагадзяцца на іх захадныя партнеры, ці не пагадзяцца, гэта ўжо іншае пытанне. Зноў-такі ўсё роўна гэта будзе вырашацца не беларусамі. Але усе мы зацікаўлены ў тым, каб людзі выходзілі на свабоду. Так ці інакш. Алексей, у вас зараз быў вот прыклад адказу, ну вот чалавека, які ў прынцыпе умее адказваць і мае палітычны досвед, все ж таки сябра координацыйнай рады, кіраўніца міжнароднай камісіі, таму вот у мінулым, да. Але досвед я уж не кавай не зап'еш, таму ён застаецца і адразу адчуваецца. Вы як чалавек просты з народа, прадстаўнік глыбіннага беларускага дэмакратычнага супольнасці. Ваше стаўленне по этому пытанню? У меня нет ставления по этому пытанию. Простите, я буду на русском отвечать. Ага, то есть у лепшых традыцыях беларускага народа. Пробачьте. Я маю на увазе не про мову, а про отсутность позиции. Я не политик, я не принадлежу какой-то структуре политической. Все-таки мы сейчас на прямом эфире, большая аудитория, и, возможно, кем-то что-то сказанное мной будет воспринято за аксиому, как-то воспринято не так. Я человек, который, возможно, пробовать стоит разные методы. То есть, если мы говорим про стратегию, их может быть несколько, возможно. Поэтому это мое мнение. Главное, чтобы мы не все не ссорились, не ругались друг другом. А если кто-то видит прелесть в сотрудничестве, ну, как неправильно сказано, в одном пути, а кто-то видит в другом, так может и одни, и вторые могут пробовать одни и вторые методы, и посмотрим, где будет результат. Дальше правильное слово. Ну, раби. Лічыш, что вот так вот правильно, раби, а не спрабуй донести іншаму. Я лічу, вот, что гэта правильно, каб ты рабіў вот это, вот так, как я сказал. Я да чаго, в принципе, узняў гэтую тэму, потому что яна апошнімі днямі неяк так вельмі востра ўздымалася у нас у эфиры, спачатку Прокоп'евым, які ўвогуле назваў тых людзей, якія выступаюць за змену стратэгіі і змену рыторыкі ледзь не ворагамі дэмакратычных сілаў і ўвогуле как бы пятай калонай. Ну, я троху, может быть, утрырую, но але фактычна было как бы слово такое. Калі я ему сказаў, што дык твой же ж паплечнік Егораў за гэта выступае, ён сказаў, што увогуле яны плануюць зараз правесці галасаванні і умоўна слуханне ўнутры фракцыі, каб па выніку, ну, я не ведаю, выключыць з фракцыі альбо Егорова за пятакалонства, альбо Прокоп'ева за, не знаю, што там, бачанне паўсюль шпіёнаў і агентаў. Я вам по сакрэту скажу, што галасаванне ўжо адбылося, але вынікі не назову. Вот так вот, да? Ёсць у каго-нибудь іголкі, будзем яе пытаць. Это да Прокоп'ева. Да, добра. Ну вот, прынамсі, інсайт скінула. Чаму ж вот не раней? Быў у нас тут Кныровіч, мы б яго тут заціснулі, каб ён все ж таки выказаў, расказаў нам, што там насамрэч адбывалася. Ну нічога, даведаемся, да гэтым дзякуй. Просто сёння раніцай у нас у эфіры быў прадстаўнік дарацца па пытаннях дыпламаты Святланы Ціханаўскай. Господи, выскочыла из головы. Дзяніс Кучынскі. І таксама я ему задаваў гэтае пытанне, ён сказаў, што ціск как бы не на 100% яшчэ ужыты, санкцыйныя магчымасці і ўсё астатняе, і таму не варта адмаўляцца ад гэтага шляху. Таму вот дыскусіі працягваюцца, і мне просто было цікава даведацца, асабліва з улікам того, што вы вот ўсё ж таки чарговай ініцыятывай скіраванай на пытанне палітвязняў выступаеце, такая вот. Насамрэч, я не думаю нават, што гэтыя шляхі ўзаемавыключаючыя. Украіна акурат робіць і то, і працягвае тыск,
яна не перастае казаць пра тыя жахі, якія адбываюцца у межах вайны, але вызваляе людзей на пастаяннай аснове. Сотні людзей выходзяць па абмену. Таму, у прынцыпе, мне падаецца, што іх можна спалучаць да пэўнай ступені. Ну, в прынцыпе, тое, што і сказаў Алексей, што можна дзейнічаць і трэба дзейнічаць рознымі шляхамі, калі гэтая група так, і в прынцыпе нічога тады ад такого супярэчнага гэтага няма, тому што некаторыя кажуць, як это так, адныя будуць выступаць за гэта, другія за гэта, а заходнія партнёры не будуць зразумець, якая ўсё ж таки пазіцыя у дэмсілаў там ці у беларускага грамадства па тым ці інтым пытанні. Ну, шматвектарнасць наша ўсё, як кажуць, да? Давай, Паліна, ўсё ж таки бліжэй да вашай новай ініцыятывы. Што з сябе яна ўяўляе, якія мэты пераследуе? Я ўжо некалькі раз назвала назву гэтай кампаніі, яна называецца тэма нумар 1. Бо мы лічым, зноў-такі, што гэта менавіта тое, на што нам варта зараз звяртаць увагу. Напярэдадні выбараў, які адбудуцца літаральна там ужо праз тыдзень, па сутнасці, усе з аднаго боку лічаць, што варта ўсё ж такі прыдзяліць увагу ў гэтай тэме, з іншага боку, будзем шчырымі, надакучыла. Так ужо проста ўсё гэта сядзіць вельмі недзе глыбока ўнутры, і не хочацца проста даставаць гэтую тэму, таму што мы ўсе разумеем, што мы нічога не можам змяніць, на жаль, у дадзенай сітуацыі. Адзінае назіранне, якое зараз адбываецца, праводзіцца прадстаўнікамі весны і БХК, і ўсё. Больш ніхто нават блізка не будзе ведаць, я маю на ўвазе ніякіх міжнародных місій, канешне ж, там палітычнага назірання, нічога не будзе з гэтых чыннікаў, якія звычайна дапамагаюць нам фіксаваць тое, што ўнутры Беларусі адбывалася раней падчас выбараў, фіксаваць хаця бы не то, што змяняць. Зараз я думаю, што яны хутчэй за ўсё назіраюць дыстанцыйна. То бок у нас няма нават магчымасці бачыць знутры нармалёва, як будзе разгартацца гэтая кампанія. Таму у пэўным сэнсе я думаю, што шмат хто у тым ліку не хоча звяртаць на гэта ўвагу, таму што мы адчуваем бяссілле. Але я бы глядзела на гэта зусім па-інакшаму. Бо нягледзячы на тое, што мы не можам памяняць палітычную сітуацыю літаральна праз тыдзень, мы тым не менш можам заставацца еднымі і салідарнымі. І менавіта гэта нам дапамагло так актыўна, рухома і эфектыўна дзейнічаць у 2020 годзе. Окей, наконт слова эфектыўна, напэўна, шмат хто паспрачаўся бы, але тым не менш мы пабачылі зусім іншых нас, беларусаў. І гэта сіла наша нікуды не дзелась з таго часу. Мы можам расчароўвацца за спрэчак там у дэмакратычных сілах, мы можам не падтрымліваць кагосьці, мы можам не хацець удзельнічаць і чытаць палітычныя навіны, але мы ўсё роўна застаемся блізкімі адно аднаму, мы ўсё роўна застаемся беларусамі, якія разумеюць, што ёсць нашымі сапраўднымі каштоўнасцямі. І гэта ў першую чаргу свабода беларусаў, тых, хто знаходіцца зараз за кратамі. І на гэта накіравана наша кампанія. І таму мы называем яе тэма нумар 1. І ў чым яна заключаецца? З сённяшняга дня, вось літаральна 10 хвілін таму запусціўся наш сайт, які так і называецца тэма нумар 1.org, на якім можна далучыцца да кампаніі і выразіць сваю салідарнасць. Я выбачаюся, вось тут можна зайсці ў апісанне нашага стрыма на Ютубе, і адразу ёсць спасылачка на гэты сайт тэма нумар 1.org. Заходзьце і 10 хвілін як запрацавала, будете першымі, заходзьце, калі ласка. Практычна так. Да, вы можаце умоўна выразіць сваю падтрымку палітвязням, такім чынам прадэманстраваўшы, што мы сапраўды лічым менавіта гэтую тэму важнай на сённяшні дзень. Пасля таго, як вы націснеце кнопку «Падтрымаць», вы пабачыце печыва з прадказаннем. Насамрэч гэта не прадказанне, гэта цытата палітвязней. Мы сабралі даволі вялікую колькасць цытатаў з тых лістоў, якія дасяжны на сённяшні дзень, і з таго, што можна публікаваць, і кожны, хто далучыцца, зможа атрымаць сваё печыва з прадказаннем ад палітвязня, які можна падзяліцца ў сацыяльных сетках, падзяліцца са сваімі сябрамі і распаўсюдзіць далей. Але на гэтым, безумоўна, не ўсё. Кіруючись вось менавіта тым, што мы памятаем пра нашу салідарнасць, мы памятаем пра то, што мы здольны рабіць разам, мы хочам, каб 26 числа
На разнастайных пляцоўках беларускіх у розных гарадах Польшы і не толькі, і ў іншых краінах, дзе знаходзяцца беларускія хабы, прасторы, кавярні, бары і гэтак далей. Мы ведаем, што іх вельмі шмат. Іх, бадай, пару дзесяткаў дакладна ёсць по ўсяму свету. Каб у гэтых прасторах адбыліся мерапрыемствы, звязаныя з тэмай палітвязняў. Бо гэта тое, што мы можам акурат зрабіць у гэты дзень. Мы можам яшчэ раз падсвеціць гэтую тэму. Мы можам дапамагчы беларускім палітвязням і палітвязанкам. Мы можам заданаціць на іх падтрымку. Мы можам падтрымаць іх сем'і ў тым ліку. І на сайце вы знойдзеце пералік тых ініцыятыў, якія зараз акурат заклікаюць людзей да, там, напрыклад, таго, каб заданаціць грошы, ці там напісаць ліст, ці нейкім іншым чынам падтрымаць, ці там стаць ментарам ці ментаркай тых, хто выйшаў на волю за апошні час. І такім чынам, хаця бы такім чынам мы можам праявіць сваю пазіцыю на сённяшні дзень. Але гэта ўжо немала насамрэч. Гэта вялікі крок. І гэта дэманстрацыя таго, што гэтая тэма ўсё роўна віруе, яна сядзіць глыбока ў нас у сэрцы. Гэта было бачна, ў прынцыпе, падчас марафону салідарнасці, які не так даўно адбываўся, ўжо дастаткова даўно, але мы бачылі, якую вялікую колькасць данатаў тады мы здолелі разам назбіраць. І мы прапануем яшчэ раз паспрабаваць аб'яднацца ў такой сімвалічнай ідзеі і памяняць гэты ракурс, змяніць, павярнуць, перагарнуць дагары нагамі гэтую сітуацыю. Нягледзячы на тое, што мы не ўплываем на палітычныя працэсы ўнутры краіны, мы можам усё роўна яшчэ раз падкрэсліць нашу галоўную каштоўнасць. Гэта свабода беларусаў і беларусак. Але ўсё ж такі, я адкрыў сайт, я чытаю про кампанію, тэма нумар 1, вось, дарэчы, вось сайт, так калі паглядзець наверх, так вось ён выглядае, прокручиваем униз, глядзім про кампанію і агульныя словы. Сёння як ніколі палітвязням і палітвязнікам патрэбна наша падтрымка. Усё ж таки, давай больш падрабязней. Якую падтрымку беларусы на сёння могуць аказаць? Напісаць ліст з-за мяжы, да прыкладу, не дойдзе хутчэй за ўсё. І гэтак, як даказаць? Просто расказваць, каму магчыма, про тое, што ў Беларусі ёсць палітвязні і працягваюцца рэпрэсіі? Там вось акурат ёсць яшчэ кнопачка падтрымаць, і калі па ёй прайсці, там будзе пералік таго, што можна зрабіць. Я, у прынцыпе, ўжо назвала гэтыя магчымасці. Лісты можна пісаць рознымі шляхамі, не абавязкова іх высылаць адсюль, хаця некаторыя адсюль могуць даходзіць. Я вам скажу шчыра, я нават Насці Лойкі калісьці ў СІЗО даслала пасылку адсюль з Варшавы, яна дайшла. Тое самае можа тычыцца і лістоў, але, безумоўна, не для ўсіх. Плюс лісты не заўсёды адпраўляюцца адсюль, з-за мяжы, іх можна і знутры краіны адпраўляць. Ёсць сайты, на якіх можна онлайн запоўніць форму, і далей яны будуць адпраўленыя адтуль уже, знутры Беларусі. І, канешне, данаты. І гэта падтрымка і сваякоў тых, хто зараз сядзіць, і гэта і падтрымка тых, хто выйшаў. Бо мы ўсе ведаем, у якіх складаных умовах яны апынаюцца, калі выходзяць. Гэта мы з вамі жылі 4 гады пакутуючы на волі, пакутуючы умоўна, у параўнанні з імі. Але мы разумеем, што адбывалася за гэтыя 4 гады. Для іх свет застаўся, напэўна, у 2020 годзе, на тым жа самым, з той жа самай медыапавесткай больш-менш, з тымі ж самымі умовамі. Толькі змянілася тое, што яны выйшлі без магчымасці знайсці для сябе варункі, у якіх яны могуць себе прымяніць. Хутчэй за ўсё, гэтыя людзі выязджаюць за межы краіны. І яны знаходзяць сябе ў Польшы ці ў Літве, ці яшчэ дзе-небудзь, без разумення, якім чынам яны могуць вывучыць хутка мову, ці нават у іх можа і не быць сілы вучыць нейкую мову. Ім трэба медыцынская падтрымка, ім трэба харчаванне, ім трэба жытло і гэтак далей. І гэта таксама вельмі важна рабіць. І там таксама будуць размешчаны тыя спасылкі, па якіх можна дапамагчы вышэйшым палітвязням і палітвязанкам трошачкі адаптавацца ў гэтым новым свеце. Давайте мы акурат таки з гэтым пытаннем звернемся і да Алексея, прадстаўніка беларускага моладзевага хаба, таму што пра падтрымку, якая падтрымка тым былым палітвязям, якія выйшлі на волю, сёння найперш неабходна, што ў гэтым накірунку беларускі моладзевы хаб робіць, і ўвогуле, што трэба рабіць у гэтым накірунку? Я бы разделил помощь, наверное, на 2 части. Это, может быть, материально-физическая.
Как уже Полина ранее сказала, действительно, когда люди оказываются на свободе, если в Беларуси все-таки такая полусвобода, потому что люди все равно под контролем стоят, оказываясь за рубежом, людям тяжело адаптироваться. Первое, что необходимо закрывать, это основные потребности в виде жилья, еды, одежды, возможно, просто денег на жизнь, на проезд. А второе, это, наверное, что более духовное в плане. Люди хотят выговориться, люди хотят излить свою боль. То есть им необходимо помочь психологически. До банального это просто беседа. Поэтому помощь, она... Опять же, я с собственного опыта, я пришел в прямом смысле из Украины в Польшу с начала войной. И окунулся сразу в волонтерское движение здесь в связи с войной в Украине и также по белорусской повестке. У всех разные потребности. Кто-то сильнее духом, кто-то чуть слабее. Тюрьма, она ломает, к сожалению, многие судьбы. Есть семьи, про которые нельзя забывать. То есть человек выходит на свободу, но он не может прокормить уже свою семью, так как он это делал раньше. Соответственно, для того, чтобы адаптироваться в новом обществе, ему необходимо выучить язык, найти работу. Это непростой на самом деле процесс. У нас сидят представители различных профессий, то есть преподаватель белорусского, либо профессор какой-то, оказавшись в Польше, просто здесь на рынке труда никому не нужен. Чтобы ему адаптироваться, ему надо переучиться, ему надо выучить язык. А где найти силы на это? Соответственно, необходима поддержка для того, чтобы основные потребности были закрыты, и человек мог как-то себя профессионально проявить. Соответственно, самореализация – это тоже огромнейшая помощь. То есть человек уже таким образом помогает себе сам, но для того, чтобы он к этому пришел, необходимо ему помочь. Поэтому призываем всех переходить на наш сайт, смотреть, с помощью кого можно помочь, то есть кому задонатить. Каждый из нас может оказать помощь. Даже вот когда спросили, чем занимается Белорусский молодежный хаб в этом плане, у нас проходит, и не только у нас, и у партнеров, указанных на сайте, также много различных мероприятий различного направления. Также приходят политвязни. Просто прийти, познакомиться, поговорить. Я сталкиваюсь очень часто, когда человек просто, оказавшись здесь, в Польше, а я был таким же, когда пришел из Украины после стресса большого, и поэтому прекрасно понимаю, очень хочется поговорить, излить боль и так далее, потому что человек тем самым от нее где-то избавляется. Просто послушать, попить кофе. И это можно сделать на тех же мероприятиях. Поэтому те же мероприятия, которые будут 26 числа, можно посетить все вместе, провести время. Они разные направленности, опять же, увидите на сайте. И узнать, у кого какая боль. До банального, у кого-то может не быть куртки, а у тебя есть лишнее, ты можешь ее подарить после знакомства, обменяться телефонами и дальше общаться. Ну и радостью так само делиться. Да, да. Я еще хочу дадаць, што мы со свайго боку працягваем, собственно, ніколі не спынялі нашу псіхалагічную падтрымку, якую распачалі ў 2020 годзе. І праз наш сайт можна рэгістравацца на онлайн-кансультацыю, офлайн-кансультацыю, групавыя сустрэчы у нас адбываюцца ў каворкінгу FBC ў Варшаве. Можна гэтай магчымасцю таксама карыстацца. Ну і правда, што 26 числа вось наступныя некалькі дзён на сайце будуць абнаўляцца магчымасці ў розных гарадах. Можна будзе заходзіць і глядзець, што адбываецца ў вашым горадзе і краіне. Там будуць дакладна Польша, Італія. Вось, дарэчы, я і хацеў удакладніць, да, наколькі плануецца, я разумею, зараз можа яшчэ не распрацавана до конца, але наколькі плануецца вось гэтую сетку пашырыць. Да, ну я кажу, што это дакладна будзе Польша, шмат гарадоў далучылася ўжо. Гэта будзе Літва і Германія і Італія яшчэ. Дакладна. Я спадзяюсь, што будуць і іншыя далучацца, але гэта асноўныя на сённяшні дзень. Ну і ўсе, па сутнасці, асноўныя прасторы будуць прысутнічаць. Зараз мы яшчэ канцэпцыі узгадняем, але там цягам некалькіх гадзін і пару дзён вы ўжо зможаце бачыць увесь спіс і абраць, што вам у некаторых гарадах будзе нават па некалькі мерапрыемстваў. Ну, відавочна, у Варшаве, першую чаргу. І ў хабе будзе адбывацца, і ў нас будзе адбывацца мерапрыемства, і ў іншых прасторах таксама тут. Таму... То есть, умоўна, калі мы кажам, то гэта атрымліваецца такая агульная пляцоўка агрэгатар, дзе будуць збірацца усе магчымыя
усе магчымасці і ўся магчымая падтрымка, ініцыятывы, мерапрыемствы, ўсё, да чаго можа далучыцца там былы палітвязень, а можа і не толькі былы палітвязень, а просто беларусы, якім гэта патрэбна, якім гэта цікава, пачынаючы ад банальнай падтрымкі матэрыяльнай, фінансавай там ці там псіхалагічнай ці якой іншай, і заканчваючы просто там наведванне цікавым мерапрыемствам. Так, безумоўна. Ну і как бы агулам мы заклікаем сімвалічна аддаваць свой голас менавіта за гэтую каштоўнасць. То бок на сайце, націскаючы на кнопку падтрымаць, вы такім чынам далучаецесь. І гэта бяспечна, таму што мы не адсочваем і не бярем ніякіх асабістых дадзеных там, то бок ніякім чынам немагчыма будзе адсачыць. То есть, умоўна кажучы, я зараз, ведаеце, як пракручваў сайт і кнопка падтрымаць, і адразу там у беларусаў такая, ну можа не толькі беларусаў, такая адразу першая рэакцыя, адразу спішуцца грошы з карткі. Ну для гэтага картку трэба ўвесці, яны так просто не спісваюцца. Ну ці там скажуць, а зараз давай упісывай свае звесткі, каб мы знялі пэўныя грошы. То есть падтрымаць гэта што? Далучыцца как бы сімвалічна да кампаніі. І можна будзе ў тым ліку далучыцца і падчас мерапрыемстваў, то бок как бы абазначыць сваё жаданне таксама падтрымаць палітвязняў. Гэта будуць такія умоўныя скрынькі, у якіх можна будзе пакінуць свой голас. І, дарэчы, вось на сайце вы бачыце вось гэтыя печыва з прадказаннямі, у жыцці яны таксама будуць. То бок падчас мерапрыемства мы будзем раздаваць гэтыя сімвалічныя печыва, у якіх будуць цытаты палітвязняў, якія назаўсёды застануцца з намі. Алексей, наколькі ўсё ж таки запатрабаваная гэтая тэма на сёння, я маю на ўвазе, ўсё ж таки прайшло шмат гадоў, ужо здаецца вот гэтыя першыя хвалі, ну спачатку пасля 20-го года, потым пасля 22-го года, яны ну как бы збіліся, людзі ўжо можа быць знайшлі магчымасці там і псіхалагічна разгрузіцца і усталяваць сваё жыццё. Ці не все так просто? Не все так просто по той причине, о том, что как раз-таки, как вы сказали, прошло уже, так сказать, много лет. Пришла война в Украине, и та поддержка, которая международная была, она резко снизилась, потому что и фокус дополнительный появился, и, естественно, за столько времени волонтеры, либо какие-то структуры, которые работали, у них исчерпывается ресурс, у них исчерпывается человеческий ресурс, люди выгорают, люди через себя проносят чужую боль. Естественно, и человеческого ресурса, и денежного его становится все меньше. А политзаключенных у нас меньше не становится, как мы видим. И люди здесь появляются. Ну вось я праглядала акурат дадзеныя апошнія за мінулы год. Весна рабіла напрыканцы снежня, падвадзіла статыстыку. Толькі за 24 год больш за 8 тысяч беларусаў былі падвергнуты рэпрэсіўным мерам і крымінальнаму адміністратыўнаму пераследу. Гэта 24 год, гэта не 20. Тады былі ўвогуле десяткі тысяч. Толькі за апошні год, нягледзячы на тое, што прайшло шмат часу нібыта, актыўнасць задушана, людзі не ўдзельнічаюць у масавых пратэстах, людзі не чытаюць незалежныя СМІ ўнутры краіны, не падпісваюцца і гэтак далей. Усё роўна 8 тысяч людзей былі падвергнутыя рэпрэсіўным мерам. І как бы колькасць палітвязняў сапраўды не памяншаецца. Толькі за снежань 24 года, вось акурат напярэдадні выбараў, калі не памыляюсь, 188 чалавек былі ці то арыштаваныя, ці то да іх прыходзілі таксама там з обшукамі і затрыманнямі. Таму гэта ілюзія, што становіцца лягчэй і прасцей. Не становіцца. Пры гэтым, канешне, 227 чалавек было вызвалена, ці то па памілаванню, ці то 7 чалавек было абменена, калі я не памыляюсь. Ну і сотні былі затрыманы нанова. Ну, ці не нанова, а как бы упершыню таксама. Таму гэтая падтрымка застаецца актуальнай. Гэтая неабходнасць нікуды не знікла, і я думаю, што насамрэч яно будзе за нас пераследаваць яшчэ доўгія гады. І як, зноў-такі, я буду ўвесь час рабіць рэферэнс на Украіну, таму што я таксама пражыла в Украіне да пачатку паўнамаштабнай вайны некалькі гадоў, і для мяне гэта недалёкі кейс і вельмі мне зразумелы.
Ужо зараз нават падчас там актыўных баявых дзеянняў там актыўна распрацоўваюцца праграмы падтрымкі, якія будуць актуальны для людзей яшчэ, магчыма, дзесяцігоддзі. Таму што псіхалагічная траўма, якую мы атрымліваем ад усіх гэтых падзей, яна не зажыве так хутка, як там раны на целе. Таму яно яшчэ вельмі доўга будзе запатрабавана, і выдатна, што з'яўляецца больш ініцыятываў, больш кампаній, больш арганізацый, якія прыдзяляюць гэтаму ўвагу. Паліна, вось я зайшоў на такую старонку афіша у межах тэмы нумар 1 сайта. Там пакуль што пазначана толькі адно мерапрыемства 26.01 на Хожа 41 выстава, прысвечаная палізняволеным жанчынам. Я разумею, ну ўжо 15 хвілінаў ці 20, як толькі сайт стаў даступны, не паспелі яго там напоўніць і гэтак далей, але пытанне такое агульнае. Гэтыя сюды у афішу будуць трапляць розныя там магчымасці, актыўнасці, мерапрыемствы, слов можна много гаварыць, толькі тыя, якія будуць ладзіць партнёры ваши, ці гэта будуць збірацца увогуле хто б што не рабіў, ну беларуская тэматыка там ці беларускія суполкі, а можа не толькі беларускія, але там дзе беларусы могуць таксама пэўна нешта атрымаць неабходнае і будуць тут выстаўляцца, ці як это будзе працаваць? Ну, мы без згоды гэтых арганізацый рабіць гэтага не будзем, безумоўна. То бок калі яны даюць сваю згоду, гэта рэлевантнае мерапрыемства ці там від падтрымкі, то яно будзе размешчана. І ў такім сэнсе паняцце партнерства вельмі шырокае. То бок калі мы знаходзім кропкі перасячэння і лічым, што яно трапляе ўсю гэту кампанію, тады да, яно будзе там размешчана. Ну просто беларусаў зараз столькі па ўсім свеце, ініцыятыў столькі, робіцца і адбываецца ўсяго столькі, што мало того, што адсачыць складана за ўсім, а яшчэ дамовіцца, вот калі яны будуць не супраць, дык это дакладна ўжо. Я не ведаю, які штат супрацоўнікаў трэба, каб быў. Ой, невялікі штат. Вельмі складана, маеце рацыю. Але што рабіць? Такая наша праца. Ну, на зараз у нас ужо пацверджана, по-моему, не менш за 15 мерапрыемстваў, і вось я кажу, што літаральна там цягам некалькіх гадзін яны будуць падгружацца, і вы зможаце ўжо бачыць і абіраць менавіта тое, што для вас будзе цікава ў вашым горадзе. Чым адрозніваецца ўсё ж такі ад той же самай платформы Новая Беларусь, Лібера? Ну, тут не трохі іншая ідэя, насамрэч. Па-першае, кампанія, яна будзе трываць недоўгі час. Яна сканчаецца 26 числа. Гэта хваля. Гэта не проста там расцягнутая ў часе магчымасць проста хадзіць па разнастайных рэсурсах і час ад часу да чагосьці далучацца. Зараз мы хочам сканцэнтраваць увагу на гэтай тэме менавіта таму, што мы не можам канцэнтраваць увагу на выбарах. Таму што, як я сказала, мы не можам іх змяніць, таму што надакучыла ўжо абмяркоўваць неіснуючыя выбары ў Беларусі. Мы разумеем, што гэта все бутафорыя і фікцыя, але вось гэтая дзейнасць, гэтая актыўнасць дапамагае змяняць людзям жыццё і рабіць яго лепей. Таму я не ведаю насамрэч альтэрнатыўных нейкіх варыянтаў, якія б зараз былі дасяжаны з такімі магчымасцямі. Ну і плюс, да, ўсё ж такі гэта не толькі онлайн-актыўнасць, але і офлайн таксама. То бок гэта будзе такая ланцуговая рэакцыя 26 числа, якая дасць нам зноў такі магчымасць пачуць, што мы у сваім гэтым жаданні падтрымліваць палітвязняў, далучацца да гэтай тэмы, не адні, што гэта не проста там думкі тых, у каго ёсць знаёмыя, якія зараз сядзяць за кратамі, ці сябры. Гэта тое, што нас усіх яднае без выключэння. Ну, можа быць, выключэннем з'яўляюцца толькі праўласныя беларусы, але мы пра іх у дадзеным выпадку і не кажам. Ну і на завяршэнне, тут Паліна і так прасіла не вельмі зацягваць нашу размову, а тым не менш, колькі разоў прагучала тут слова, яно нават у загалоўку да нашага стрыма ёсць слово «салідарнасць», і мы не адзін раз тут па слова «салідарнасць» прамовілі. Мы сёння ў такой сітуацыі, што как-то беларусы ўжо стаміліся ад салідарнасці, яе не хапае, яна адышла на другі план, ці што вот мы вот актуалізуем гэтае пытанне, Алексей?
Думаю, да, потому что людям свойственно уставать, тем более от стресса, от чего-то плохого. Поэтому компания нацелена на то, чтобы людям опять дать понять, что они сильные, что они могут помогать, что и помощь нужна, а также это добрая компания. То есть это не контр кому-то, контр чему-то. Это на объединение, на помощь. Это с печеньем, это с классными ивентами. Поэтому, может быть, такой подход, опять же, в компании добрый, он больше людей опять объединит и даст новую волну помощи. Потому что мы всегда говорим, думаю, в наш правооборонной сфере и так далее. Но сейчас будет волна из Беларуси. Так давайте, чтобы у нас еще была волна ответная, чтобы сразу же этой волной перекрывать и помогать. Как говорили, опять 227 человек было освобождено. Это значит, 227 человекам нужна помощь. То есть вот она актуальность и, соответственно, смысл всей кампании. Ну і ми даємо голос, насамрэч, тым, хто не можа зараз размаўляць адкрыта. Тыя цытаты, якія вы там пабачыце, некаторыя з іх вельмі шчымлівыя, а некаторыя вельмі пазітыўныя, вельмі натхняльныя. Таму я рада, што у нас ёсць магчымасць хаця бы такім чынам падтрымаць людзей, якія не могуць зараз самастойна за сябе публічна гаварыць. І такім чынам мы даем ім гэтую магчымасць весці камунікацыю нават за крат з намі. У любым выпадку пра салідарнасць сапраўды варта час ад часу нагадваць, бо і стамляемся, як правильно сказаў Алексей, альбо там за такімі жыццёвымі клопатамі, турботамі неяк там забываемся про тое, што іншым больш складана і гэта салідарнасць ім патрэбная. Таму вельмі добрая ініцыятыва. Яшчэ раз звяртаюся, зайдзіце на сайт тема нумар1.org. Ёсць спасылачка тут у нас у каментарах. Зайдзіце, паглядзіце, не палохайцеся слова падтрымаць. Гэта не азначае, што ад вас адразу запатрабуюць нейкіх там данатаў ці іншых ахвяраванняў. Гэта просто магчымасць зайсці, паглядзець далей. Ну і, можа быць, далучыцца і яшчэ раз пра салідарнасць узгадаць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі былі у студыі кіраўніца Free Belarus цэнтра Паліна Бродзік і прадстаўнік беларускага моладзевага хаба Алексей Новік. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Вечно.